день, дорогие сябры! Прывітанне! Кожны год, асабліва ў сярэдзіне красавіка, увесь хрышчаны свет, апарнуўшыся ў вясёласць і радасць, урачыста ушаноўвае светлае свята Уваскрэсення выратавальніка Ісуса Хрыста. Паўсюль звеняць званы, праходзяць хросныя хады. Людзі ідуць у храмы, асвятляюць кулічы і рознакаляровыя фарбаваныя яйкі. Вітаюць адзін аднаго воклічамі: «Христос уваскрос!» І адказваюць: «Сапраўды ўваскрос!» І неважна, на якой мове вымаўляюцца гэтыя словы, значаць яны адно і то ж – захопленае віншаванне і дабратворную вестку. З прыняццем хрысціянства людзі пачалі асвячаць велікодную ежу ў царкве падчас начной службы. І менавіта са свянцонага яйка пачынаецца святочнае застолле. Абрадавай трапезе надаецца асаблівае значэнне. Яна знаменуе сабой выхад 7-тыднёвага Вялікага посту, падчас якога людзі імкнуцца ачысціцца цялесна і духоўна. І сёння, як у даўніну, гаспадыні вараць і фарбуюць курыныя яйкі. Нашы продкі прыкмецілі, што яйка хоць і нагадвае мёртвы камень, але дае пачатак новаму жыццю, і таму прыпісвалі яму цудоўныя ўласцівасці. Свянцоным яйкам праводзілі патвары, каб ніякія балячкі і сурокі не прыставалі. Яго захоўвалі пасля свята за абразамі. Лічылася, што такі прадмет можа пагасіць пажар. Актыўныя даследчыя працы, якія разгарнуліся ў апошні час у галіне беларускага народнага мастацтва, адкрываюць многія забытыя старонкі нашай культуры. Адраджаюцца, вяртаюцца з нябыту ўзоры народнага мастацтва. Сказанае з поўным правам можна аднесці да такога цікавага, глыбока традыцыйнага, але практычна забытага народнага мастацтва роспісу, якім заяўляецца дэкарыраванне велікодных яек. Дорогие сябры, сёння мы пакажам вам увесь працэс распісвання курыных яек. А дапаможа нам настаўніца мастацтва садаўнічая Алена Мікалаевна і вучаніца 6 В-класа нашай школы Соболь Ксенія, якая зацікавілася гісторыяй стварэння і прымянення велікодных пісанак. Алена Мікалаевна, мы ведаем, што менавіта ваша дыпломная работа была прысвечана пісанцы. А чаму вы абралі такую тэму? Яшчэ моя бабуля фарбавала яйкі, і гэта было так прыгожа. З дзяцінства я захапілася майстэрствам. Мне вельмі падабаецца і па сённяшні дзень распісваць у традыцыйнай тэхніцы. Ксенія захапілася беларускімі велікоднымі песенькамі, традыцыйнай тэхнікай і тэхналогіяй роспісу песенькі. Ксенія, раскажы нам, калі ласка, як ты пачала працу? Я правяла анкету сярод вучняў 5-6 класаў і высветліла, што зусім немногія ведаюць пра гісторыю і тэхніку выканання пасхальнай пісанкі. Больш таго, большасць запытаных ніколі не чулі пра такую традыцыю роспісі, як пісанка. Таму вырашыла распачаць сваю працу. Са з'яўленнем хрысціянства значэнне яйка як сімвала ўваскрашэння і перамогі дабра над злом яшчэ больш урасло. Паводле паданняў, пісанкі – гэта зоркі, народжаныя Багародзіцай пчалой. Адзін раз у год славянскай жанчыне выпадаў вялікі гонар прадстаўляць Багародзіцу на зямлі. Развіццё пісанкарства праходзіла пэўныя этапы. Спачатку была крашанка, яйка пафарбаванае ў адзін колер. Затым з'явілася крапанка, яйка пакрывалася невялікімі плямкамі воску. Пазней прыйшла чарга маляванкі, велікоднага яйка, размалёванага з дапамогай звычайнага пэндзля. І нарэшце пісанка яйка, пакрытая рознакаляровым арнаментам з выкарыстаннем прыродных фарбавальнікаў, на якое наносіцца з дапамогай пісачка, замацаваны на драўлянай палачцы маленькай бляшанай варонкі. Распісванне пісанак – гэта рытуал са своеасаблівым сэнсам, і натуральна, што ён суправаджаўся мноствам прыкмет і звычаяў. Ну што ж, пачнём працаваць. Першы этап – падрыхтоўка неабходных матэрыялаў. Каб выканаць пісанку ў хатніх умовах, нам спатрэбіліся пустыя выцягнутыя яйкі, аловак, свечка, пісачкі, фарбавальнікі для яек ці харчова-фарбавальнікі, раствор воцату і сурветка. Другі этап – выціманне яек.
Іголкай зрабіць дзве дзірачкі ў яйку і выцьмуць жаўток і бялок. Я гэта ўжо зрабіла. Трэці этап нанясення узору алоўкам. Зараз бярем у рукі яйка і пачынаем яго расчэрваць. Для пачатку малюем дапаможныя лініі. Гэта трэба для таго, каб узор выйшаў роўным. Затым уводзім у гэтай лініі малюнак, птушкі, дрэва жыцця, сімвалы сонца і геаметрычны арнамент. Чацвёрты этап – закрыццё адной у пісанкі. Мы запалілі свечку, кладзём кавалачак воску ў пісачок і разаграваем ягоным агнём. Калі воск растане ў ім, можна пачынаць працу. Акуратна вядзем пісачком па адтуліне, пакуль не закрыем яе. Ксюша, у меня отрымливается? Так. Покажите, что у вас атрымоўваецца. О, якія вы малайчынкі, справіліся цудоўна. А цяпер наступны этап – маляванне воскам па яйку. Цяпер пачынаем маляваць пісачком па тых лініях, якія павінны застацца белымі. Акуратна вядзем пісачок па лініі, пакуль ён гарачы. Ксюша, а што яшчэ можна намаляваць на яйку акрамя ліній? Таксама можна намаляваць птушак, жывёл, раслін і геаметрычныя фігуры. Шосты этап – афарбоўка першага пласта пісанкі. Калі ўсе неабходныя лініі запрабаваныя, апускаем яйка ў аранжавую фарбу на 10-20 хвілін, у залежнасці ад таго, наколькі інтэнсіўны колер патрэбен. Затым вымаем яйка і акуратна прамакиваем сурвэткай. Таша, бери, коли ласка, своє яйко. Потым разаграваем пісачок на агні і зноў малюем. Асноўнае правіла – яйка фарбуецца ад светлых тонаў да цёмных, напрыклад, чырвоны, сіні, чорны. Пасля таго, як усё яйка пакрыта воскам, надыходзіць чарга апошняга этапу. Акунаем яйка ў наступны колер. А цяпер дастаем яйка з фарбы. І зноў прамакиваем яго сурвэткай. Этап
Этап 9. Зняццё воску. Яйка падносім блізка да поўнай сечы. І калі воск пачынае таяць, тут жа выціраем яго сурвэткай. Вось і ўсё. Пісанка гатова. Дякую тебе, Ксения, за цудоўны майстар-клас. І вам дзякую, Алена Николаевна. Я вельмі рада сустрэчы з вами, з надыходзячым святам вас. Дорогие сябры, Мы мяркуем Што ў хатніх умовах вы зможаце выканаць велікоднае яйка. і пісанку, і крашанку. якое паслужыць не толькі ўпрыгожанне на святочным стале. Але і захавае нацыянальныя беларускія традыцыі. На сёння ўсё. Да пабачэння!